Таму заробкі ў парку «Вялікі камень» у 1,5 разы большыя, чымся ў сярэднім для краіны. І пра наступствы непагадзі, як учорашняй, так і сённяшняй. У набліжэйшую гадзіну самыя важныя падзеі серады. Я Алесь Залеўскі. Вітаю спадарства і традыцыйна, калі вам бяспечна, прашу падтрымаць гэтае відэа лайкам, тады болей людзей даведаецца пра навіны па-беларуску і без цэнзуры. Яшчэ больш крэдытаў. Кітай вылучае Беларусі каля 30 мільёнаў долараў на развіццё індустрыяльнага парку «Вялікі камень». Пазыку давядзецца вярнуць цягам 15 гадоў. З улікам таго, што агульная колькасць інвестыцыяў у праект ужо склала каля 1,5 мільярды долараў, сума кітайскай пазыкі не выглядае значнай. Якую перспектыву супрацы з Беларусю бачыць у Паднябеснай, ды на што пойдуць гэтыя сродкі, разбіраўся Віталь Бабін. Совет міністраў пастанавіў прыцягнуць ільготны ўрадавы крэдыт экспартна-імпартнага банку Кітаю на развіццё першай чаргі цэнтральнай часткі індустрыйнага парку «Вялікі камень». Памер 221 мільён кітайскіх юаняў, што паводле сённяшняга курсу складае каля 30 мільёнаў долараў. Самі памеры крэдыту яны не надта вялікія. Для Кітаю гэта кропля там нават не ў моры, у акіяне. І такім чынам ён не надта моцна рызыкуе, выдаючы гэты крэдыт. Пры гэтым ён пакідае за сабой пляцоўку, якая блізкая да межавого развязу. Вылучаныя сродкі пойдуць на рэалізацыю аднаго з ключавых інфраструктурных праектаў на будаўніцтва мультымадальнага грузавога чыгуначнага тэрміналу, які мае запрацаваць ужо ў сярэдзіне наступнага года. Пры гэтым сам Лукашенко неаднаразова хваліўся поспехамі супольнага беларуска-кітайскага парку. Только за прошлый год, по-моему, там прибавилось на 26 резидентов парка. Это говорит о большом интересе китайских товаропроизводителей, да и других к «Великому камню». Сёння ў парку «Вялікі камень» працуюць 152 кампаніі. Пры гэтым агульная сума інвестыцыяў склала каля 1,5 мільярда долараў. Закладзены больш за 10 гадоў таму, індустрыйны парк мае нарасціць патэнцыял, паводле планаў ураду, да 270 кампаніяў у 2030-м. Гэты праект ужо прыносіць прыбытак. Калі мы паглядзім на статыстыку, то ўжо працуе у плюс. А «Вялікі камень» нават у 2020 годзе, калі мы паглядзім, то больш імпарту, чым экспорту рабіў. І зараз таксама. Хваліцца дасягненнямі парку і прапаганда, толькі за кошт падатковых паступленняў дзяржаўны бюджэт ужо ў 5 разоў акупіў свае ўкладанні ў «Вялікі камень». Калі ж гаварыць беспасярэдня пра бізнес, то паводле звестак, толькі за першы квартал гэтага года рэзідэнты парку зарабілі амаль 100 мільёнаў рублёў. Пры гэтым аплата працы ў парку «Вялікі камень» большая, чымся агулам па краіне. За першы квартал намінальны заробак тут склаў больш за 3600 рублёў. «Вялікі камень» дапамагае імпартыраваць у краіну тое, чаго не хапае зараз з-за санкцыяў. І гэта адчыняе большасць магчымасцей і дае льготы для прадпрымальнікаў асабіста кітайскіх займацца гандлем і тэхнічным імпартам у Беларусі. Парк задумаўся як частка глобальнай ініцыятывы Кітаю «Адзін пояс, адзін шлях». Падчас наведвання ў 2015 годзе кіраўнік КНР Сі Цзіньпін назваў яго перлінай эканамічнага поясу шаўковага шляху. Цяпер, асабліва ва ўмовах заходніх санкцыяў, гэты шлях усё больш няпросты. Віталь Бабін, Белсат. Ізноў сумныя навіны ў беларускай эканоміцы. У першым квартале гэтага года колькасць справаў аб банкруцтве ў Беларусі вырасла амаль удвая. Па даных Міністэрства эканомікі, на пачатак красавіка ў працэсе прызнання неплацежаздольнасці знаходзіліся больш за 1200 арганізацый. Летась у гэты ж час такіх было крыху больш за 600. Найбольшы рост справаў аб банкруцтве зафіксаваны ў Менскай вобласці, адразу на 188%. Трохзначныя лічбы росту назіраліся таксама ў Менску і на Магілёўшчыне. Пры гэтым на сталіцу прыпадае амаль палова выпадкаў. Сярод краінаў
сярод галінаў лідарамі па колькасці кампаній банкрутаў застаюцца гандаль і будаўніцтва. Гэтак у пачатку ліпеня аб ліквідацыі з фінансавых прычынаў заявілі адразу два забудоўшчыкі: гомельскі трэсбуд тэхналогіі і маладзечынскі строительства 97. У большасці выпадкаў ініцыятарамі такіх справаў выступаюць падатковыя органы і фонд сацыяльнай абароны. На пачатак гэтага года ў Беларусі было больш за 85 тысяч гандлёвых аб'ектаў. З іх больш як 15 тысячаў працавалі ў вясковай мясцовасці. Зрэшты, на сёння гэтую статыстыку ўжо дакладна трэба карэктаваць са знакам мінус. Вясковыя крамы знікаюць нібы дым, пратракаючы і няўмольную смерць самой вёскі. Ці дапамогуць перадолець праблему касы самаабслугоўвання, разбіраўся Валера Руселік. Деревня Ракетна. Дорогие подписчики, ларек самообслуживания. Это настолько надо доверять людям, да? Незвычайны шапік, пабудаваны на даверы, з'явіўся ў Лунінецкім раёне. Сам бярэш, што хочаш, грошы кладзеш у скрыначку, фантастыка. Між тым гандаль на вёсцы ў Беларусі далёка не заўжды выглядае гэтак аптымістычна. 20 лет понимаем. Мы понимали, когда у нас ликвидировали центр колхоза. Мы понимали оптимизацию, когда у нас закрыли, закопали школу. Мы понимали оптимизацию, когда закрыли почту, детский сад и когда закрыли сельский клуб. Гэта жыхары вёскі Махновічы Салігорскага раёну. У роспачы запісалі зварот да Лукашэнкі з просьбай не зачыняць адзіную на некалькі населеных пунктаў краму. Прадавачка, якая працавала тут дагэтуль, сышла з-за новых абавязкаў ад 1 ліпеня прымаць усе плацяжы выключна праз касу і тэрміналы. Мы, как граждане своей страны, хватаемся даже за последнюю соломинку, как утопающие. Улады на крык адчаю адрэагавалі. Ивановна согласилась работать, кассу мы меняем на новый формат, касса будет соответствовать требованиям. Но раздельного учета не будет. Мы будем работать по суммовому учету. Поэтому для 1 сентября. Поэтому вот это время, еще раз говорю, 2 месяца в Любанском райко есть для подбора кадров. Конечно, без вас я ничего не осилю. Пасля чаго ролик, які ў тыктоку набраў сотні тысяч праглядаў, выдалілі. У мяне жонка працавала калісьці ў краме ў вясковай. Там малы таваразварот і, адпаведна, малая зарплата. Там некаторыя ведаю, што працуюць жанчыны проста, каб дарабіць да пенсіі, ты стаж і выйсці на пенсію, а пасля іх ужо, калі не знаходзяць людзей, то таксама зачыняюцца крамы. Тым часам падобная гаротная сітуацыя літаральна па ўсёй краіне. Гэтак у Талочынскім раёне зачыніліся гандлёвыя кропкі адразу ў 6 вёсках, а дзяржаўны манапаліст Белка Абсаюз масава распрадае вясковыя крамы. Як ужо ліквідаваныя, гэтак і тыя, якія яшчэ працуюць. Зрэшты, нават калі крама ёсць, як да прыкладу ў вёсцы Добры Бор Баранавіцкага раёну, то не факт, што там можна што-небудзь купіць. Там чисто, аккуратно, но там пустые полки, нет молока, нет сахара, нет мороженого. Праўладная прапаганда цвердзіць, што скардзяцца выключна аматары таннага хайпу, якія панаехалі з горада і папросту непрызвычайныя да вясковага аскетызму. Вось толькі ці не чыноўнікі гэтак зацята заклікаюць моладзь ехаць у вёскі, даваць ім новае жыццё. А не паедзе ніхто, таму што, нягледзячы на тое, што яны набудавалі гэтых домікаў, бо я бачыў цэлыя вуліцы ў Браслаўскім раёне, ў Мінскай вобласці, недзе на Мядзельшчыне, здаецца, і што цэлыя вуліцы стаят дамоў, а некаторых дамы нават людзі не прыехалі. Таму што няма працы. Праца адзіная ў калгасе, ці як там яны зараз называюцца, дзе заробак нізкі, а выбару ў чалавека няма. Не імкнуцца людзі на вёску не столькі праз недахоп гандлёвых кропак, колькі праз адсутнасць працы і годных заробкаў. Валер Руселік, Белсат. Лукашенко зацвердзіў пастанову аб сацыяльным падтрыманні таленавітай моладзі. Сярод лаўрэатаў чарговы раз знайшоўся ягоны сын, студэнт 3-го курсу БДУ Мікалай Лукашенко. Ягоны бацька Александр Лукашенко завучае малодшага сына ў спісы таленавітай моладзі рэгулярна і з моманту паступлення таго ў ВНУ. Усяго ў спісе амаль 200 прозвішчаў, каля сотні пераможцаў алімпіядаў атрымаюць аднаразовыя выплаты і званне спецлаўрэата. Яшчэ 90 студэнтаў і курсантаў ВНУ штомесячныя спецыяльныя стыпендыі 230 рублёў. Агулам на гэтыя мэты Лукашенко выдаткаваў са спецыяльнага фонду 560 тысяч рублёў. Яшчэ 240 тысяч пойдзе на прэміі пераможца міжнародных творчых конкурсаў.
І да падзеяў, наступствы якіх дагэтуль не асэнсаваныя, што ўжо казаць пра выснову на будучыню. Роўна 5 год таму ініцыятыўная група вывучэння 3 альтэрнатыўных прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва Віктара Бабарыку, Валера Цапкалы і Святланы Ціханаўскай пастанавілі аб'яднаць свае сілы. У выніку атрымалася славутае трыа, якое стала сімвалам і надзеяў пераменаў у Беларусі. Ці магла тады гісторыя пайсці інакш, задумалася над тэмай Ірына Дарафейчук. Гэта настолькі мяне натхніла, гэта вось жаночая вось гэтая ўся сіла, яна неапісуемая. Так актывістка Эмі Бялінская ўзгадвае аб'яднанне штабоў Святланы Ціханаўскай, Віктара Бабарыкі і Валерыя Цапкалы. Дзеяць разам яны пастанавілі пасля таго, як двух апошніх не зарэгістравалі кандыдатамі на прэзідэнцтва. Мы решили объединиться и показать, что такое женская солидарность. Всех приглашаем к нам присоединиться и нас поддержать. Каждый день мы будем идти к нашей победе. Аб'яднанне адбылося на падставе 5 прынцыпаў, абвешчаных на прэс-канферэнцыі. Гэта заклік да ўдзелу ў выбарах, да фіксацыі гэтага ўдзелу, а таксама да неабходнасці абараняць свой голас, пратэставаць супраць гвалту і фальсификацияў. Также обязательным пунктом является проведение повторных выборов, честных выборов, после 9 августа 2020 года. Каманда абвясціла патрабаванне вызваліць палітвязняў, а для эканамічных зняволеных сумленна перагледзець справы. І беларусы адгукнуліся на гэткі парадак ды падтрымалі Ціханаўскую як лідарку аб'яднаных апазіцыйных сілаў. Чаго відавочна Лукашенко не мог прадугледзець, дазваляючы яе рэгістрацыю як кандыдаткі на прэзідэнцтва. Толькі ў уяўленні махровага статіста Лукашэнкі беларусы не прагаласуюць за жанчыну, а беларусы взяли нормально, абрали жанчыну прэзідэнткай і не имели з гэтым ніякіх праблемаў. Таму это выдатная ілюстрацыя таго, наколькі рэжым Лукашэнкі значна больш адсталы, чым беларускае грамадства. Адметным і распазнавальным зрабіўся для людзей і лагатып, што паўстаў з аб'яднання знакаў кожнага штабу. Ви Победа использовал Валерия Цапкала, Кулак использовал Сергей Тихановский и, соответственно, его жена, и сердце – это символ команды нашего штаба. Часу да выбараў у апанентак Лукашэнкі было не так шмат. Апошнія 3 тыдні да прызначанага дня галасавання жанчыны правялі ў паездках па Беларусі, збіраючы мнагалюдныя мітынгі. Сам факт того, як Святлана Ціхановская пайшла, жанчына замест мужа, такая архетипічная гісторыя, але яшчэ і аб'яднанне 3 жанчын, якія разам за тых мужчынаў, якім не даюць удзельнічаць, што яны разам працуюць в кампаніі. Гэта, канешне, вельмі прыгожы і вельмі моцны ход. Нягледзячы на фальсифікацыю вынікаў галасавання і гвалт, распачаты сілавікамі адразу ж вечарам 9 жніўня, аб'яднанне 3 палітычных сілаў працягвала натхняць беларусаў. Я збірала подпісы ўжо пасля выбараў, і мы хадзілі яшчэ па кватэрах, збіралі подпісы людзей, якія галасавалі за Святлану Ціхановскую, каб паказаць, што людзі ўсё ж такі, галасавалі па нашым там раёне. Праўда, фізічна пасля выбараў кааліцыя распалася праз вымушаны ад'езд Веранікі Цапкалы і Святланы Ціхановскай. Сілком выштурхнуць з краіны спрабавалі і Марыю Калеснікаву за яе актыўнае падтрыманне людзей на пратэстах. Аднак на самай мяжы яна парвала свой пашпарт, пасля чаго Марыю затрымалі, а пазней разам з ейным паплечнікам Максімам Знакам асудзілі на 11 гадоў калоніі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Еўразвяз працягвае шукаць кансэнсус адносна 18-га пакета санкцыяў супраць Расіі і Беларусі. Раней паведамлялася, што новыя санкцыі блокуюць Славаччына і Мальта. Першая выступіла супраць забароны на куплю расійскага газу, другая – супраць столі на цэны расійскай нафты. Сітуацыю адмыслова для Белсату пракаментаваў еўрадэпутат ад Літвы Пятрас Аўштравічус. Это огромная проблема. Я думаю, мы столкнулись с большим политическим кризисом в Евросоюзе. Потому что такое откровенное действие против интересов Евросоюза, а я вижу это стратегическим интересом Евросоюза, то есть уменьшить свое присутствие на российском газовом рынке и быть независимыми в энергетическом смысле, потому что нет проблемы с покупкой газа вообще-то на мировом рынке. Нет проблемы, да? Но некоторые страны хотят из этого делать не только бизнес, но и политику. Поэтому я рассматриваю этот вопрос более как политический, чем экономический. И предсказать, как себя поведет Фицу или еще другие страны, как мы слышали, была и Греция, и Малта, и Кипр, которые не хотели снижения цены, потолковой цены на нефть и так далее. Так что вот эти игроки, которые играют, я бы сказал, на крови у Украины.
Меней чым за сотню ў Беларусі адбыліся два дарожна-транспартныя здарэнні з удзелам пасажырскіх аўтобусаў. У абодвух выпадках ёсць пацярпелыя. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. А 7 раніцай ля вёскі Міхалова, што ў Валожынскім раёне, аўтобус, які ехаў маршрутам Вільня-Менск, з'ехаў у кувет. Паводле папярэдняй інфармацыі следчага камітэту, ДТЗ адбылося праз няўважлівасць на дарозе 52-гадовага кіроўцы. У салоне аўтобуса быў 51 пасажыр. У выніку адна асоба атрымала траўмы і была дастаўленая ў больніцу. Астатнім пасажырам медычная дапамога не спатрэбілася. Куды больш сур'ёзныя наступствы мела дарожна-транспартавае здарэнне, што адбылося напярэдадні ўвечары ў Бярозаўскім раёне. Там пацярпелі 15 пасажыраў. Чацвёра з іх апынуліся ў рэанімацыі Бярозаўскай цэнтральнай раённай больніцы. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў. По предварительной информации, 56-летний водитель автобуса ПАС при развороте с крайней правой полосы не убедился в безопасности и совершил столкновение с попутным микроавтобусом «Форд» под управлением 40-летнего водителя. Следчы камітэт паведаміў аб распачатай крымінальнай справы ў дачыненні кіроўца аўтобусу ПАС. Вядзецца разбор, у тым ліку наконт тэхнічнага стану і дазволу на ўдзел у дарожным руху транспартавага сродку. І застаемся ў блізкіх тэмах. Міністэрства надзвычайных сітуацый паведамляе пра завяршэнне працаў для ліквідацыі непагадзі, якая учора чарговым разам накрыла беларускія рэгіёны. Найбольш моцная залева прайшла ў сталіцы. Падтопленыя былі 2 дзясяткі дарог, не працавалі 30 маршрутаў наземнага транспарту. На шчасце, абышлося без ахвяраў. Падзенні дрэваў і пашкоджанні будынкаў праз моцны вецер зафіксаваныя таксама на Віцебшчыне і Гомельшчыне. Гэта ўжо трэцяя непагадзь, якая абрынулася на беларускія рэгіёны за апошнія 10 дзён. На мінулым тыдні моцна пацярпела Магілёўшчына. Там да гэтага часу працягваюцца працы па ліквідацыі наступстваў. Пры гэтым аранжавы ўзровень небяспекі працягнулі і на заўтра. У чацвер па большай частцы краіны чакаюцца моцныя дажджы, навальніцы, узмацненне ветру. Пакуль непагадзі ў Беларусі робіцца ледзь нязвыклымі з'явамі, у Еўропе спякота забівае тысячы чалавек. Эйфелевая вежа ператвараецца ў распаленую патэльню, а ў Польшчы перасыхаюць рэкі. Не заўважаюць змены клімату ўжо немагчыма, і кліматолагі папярэджваюць, шансаў павярнуць працэс назад усё меней. Сёлета сусветныя лідары зноўку паспрабуюць дамовіцца пра рэагаванне і ратаванне планеты. Антон Бяздольны працягне тэму. У 2025-м новае званне рэкордна гарачага месяца атрымаў чэрвень. Як падлічыў лонданскі імперскі каледж, спякота першай паловы лета забіла ў паўднёвай Еўропе больш за 2000 чалавек. У той жа час ва ўсходняй Еўропе праз засуху мелелі рэкі. Што адбываецца з Віслай? У ёй мала вады. Мы ўжо зафіксавалі абсалютны мінімум вады ў Варшаве. Ён складае 119 сантыметраў. У ліпені сітуацыя кардынальна змянілася. Еўропу накрылі моцныя залевы, а ў паўднёвае паўшар'е, дзе цяпер зіма, прыйшлі анамальныя халады. Летась сусветная метэаралагічная арганізацыя назвала адным з чыннікаў экстрэмальных тэмператураў апошніх гадоў Эль-Ніньо. Прыродная з'ява, падчас якой награецца Ціхі акіян, пачалася ў 2023-м, аднак летась пайшла на спад. Што праўда, кліматолагі не бачаць падставаў чакаць паляпшэння сітуацыі. Гэтая з'ява па-ранейшаму рэдкая, яе чакаюць прыкладна раз на 100 гадоў, што, аднак, не значыць, што адбываецца яна кожныя 100 гадоў. У любы год імавернасць гэтай з'явы складае 1%, аднак без антрапагеннай змены клімату такое было практычна немагчыма. Сёлета спаўняецца 10 гадоў з моманту падпісання парыжскага кліматычнага пагаднення, якім амаль 200 краінаў абавязаліся зменшыць выкіды парніковых газаў. Аднак, як кажуць спецыялісты, задачы, прадугледжаныя парыжскім пратаколам, безнадзейна састарэлі. Ведаеце, сітуацыя не проста пагаршаецца, яна пагаршаецца імкліва. Мы актыўна рухаемся ў неправільным кірунку. У крытычны перыяд неабходны для дасягнення прынцыпова важных кліматычных мэтаў. Так што, бадай, у некаторых паведамленнях ёсць надзея, але не думаю, што яна ёсць у гэтым выпадку. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп публічна аспрэчвае глобальнае пацяпленне і ў першы ж дзень свайго другога тэрміну вывеў сваю краіну з парыжскага пагаднення. Мы вядзём цяжкую бітву са значным ворагам. Імя яму прагнасць. Прагнасць, што сее сумневы, адмаўляе навуку, скажае існасць, спрыяе карупцыі і руйнуе жыцці дзеля нажывы. Эпоха выкапнёвага паліва падыходзіць да завяршэння. І будучыня за аднаўляльнымі крыніцамі энергіі. Пытанне ў тым, ці будзе гэта зроблена ў час. Пры гэтым кліматолагі падкрэсліваюць, змены клімату правакуюць не толькі спёку.
Нягледзячы на тое, што тэмпературы нязменна растуць і нас чакае ўсё больш і больш цеплавых рэкордаў, мы ўсё часцей бачым эпізоды экстрэмальнага холаду і новыя мінімальныя тэмпературы. Сёлета ў Бразіліі пройдзе новы кліматычны саміт. На ім плануюць перагледзець мэты парыжскага кліматычнага пагаднення. Паводле інфармацыі кліматолагаў, чалавецтва мае 3 гады да пункту невяртання, калі пацяпленне назаўсёды перасягне 1,5 градуса. Антон Бяздольны, Евген Віскоў, Белсат. Але каб не завяршаць навіна выдання на негатыве, пакажам вам забаўнае відэа, як і ў залеву могуць здарацца кур'ёзы. Праз моцны дождж у Баранавічах паплыла фігура чыгуначніка з арт-інсталяцыі. Правда, уцячы далёка ёй не ўдалося, фігуру вылавілі працаўнікі камунальных службаў і неўзабаве з паляпшэннем надвор'я абяцаюць вярнуць яе на месца, да будынку ЗАГСу. Вашай увазе відэа. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якія мы правядзём разам з Юліяй Лабанавай. Прывітанне Алесю, прывітанне спадарства. У другой частцы нашага эфіру абмяркуем новыя падрабязнасці будавання пад Асіповічамі ядравай базы. Да эфіру далучыцца былы супрацоўнік СБУ і вайсковы эксперт Іван Ступак. А пакуль запрашаю на агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Урад Беларусі абнавіў спіс інавацыйных праектаў, якія трэба рэалізаваць у краіне. Журналісты старонкі Белсат.eu прааналізавалі гэты спіс, ці сапраўды ў яго трапілі вытворчыя праекты, вызначаныя для інавацыйнага развіцця. У першапачатковым спісе, складзеным яшчэ ў 2021 годзе, было 65 пунктаў, паводле якіх цягам 5 гадоў меліся стварыць каля сотні высокапрыбытковых і экспартна-арыентаваных вытворчасцяў. У абноўленым напярэдадні Саветам міністраў пераліку ўжо 101 праект. Навуковец і футуролог Сергей Бесараб адзначыў у каментары Белсату, што на тэрмін інавацыі цягне толькі 10 з іх. Стварэнне аўтаматызаваных складоў, вытворчасць акумулятараў, мадэрнізацыя завадскіх магутнасцяў — гэта проста спроба ўвесці ў лад тэхналогіі, якія існуюць у свеце дзесяцігоддзямі. Відавочна, што гэтая інавацыйная праграма ніякага дачынення да інавацыяў не мае і накіраваная толькі на змякчэнне тэхналагічнага адставання. У спісе шмат цікавостак, пра якія даведаецеся з артыкулу. Напрыклад, пад нумарам 100 стварэнне вытворчасці фармацэўтычнай субстанцыі валяр'яна-лекавая. Чытайце і смех і грэх. Урад абнавіў спіс вызначальных для эканомікі Беларусі інавацыяў. Сёння на рынку працы бракуе амаль 217 тысяч працаўнікоў. За год свабодных працоўных месцаў стала на траціну больш, а заробак вышэйшы за сярэдні прапануюць рэдка. Калегі са старонкі паглядзелі, каго шукаюць на працу і на якія заробкі можна разлічваць. Патрэба эканомікі Беларусі ў кадрах імкліва расце. Крыху больш за год таму, 1 чэрвеня 2024 года, у Рэспубліканскім банку вакансіяў шукалі 154 тысячы работнікаў. Цяпер на 40% больш. Рэкардсмены па недахопе працоўных Менск і Менская вобласць. Найменшы дэфіцыт у Магілёўскай вобласці. Калі глядзець паводле прафесіяў, то 10-ю частку складаюць кіроўцы аўтамабіляў, патрабуецца больш чым 11 тысяч, і прыбіральшчыкі больш за 8,5 тысяч асобаў. Юрыст найменш запатрабаваная вакансія, актуальная толькі 77 абвестак. У артыкуле знойдзеце інфармацыю пра памер заробкаў у залежнасці ад працадаўцы і прафесіі, а таксама тлумачэнні даследчага цэнтру БЭРОК, з чым звязаны заўважны рост колькасці вакансіяў. Дональд Трамп ва ўладзе амаль паўгода. У аўтарскай калонцы на старонцы Белсат.eu Петро Алешчук прааналізаваў, як змянілася стаўленне і заявы прэзідэнта ЗША адносна расійска-украінскага канфлікту. Прэзідэнцкая кампанія Трампа і ягонае абяцанне спыніць вайну за 24 гадзіны вельмі хутка сутыкнулася з рэчаіснасцю. Уласнага аўтарытэту не хапіла, каб прымусіць бакі пайсці на кампраміс. Аўтар нагадвае, што на пачатку прэзідэнцтва ў рыторыцы Трампа Украіна амаль не фігуравала як суб'ект. Цяпер
Украіна перастала быць цяжарам або аб'ектам для перамоваў. Яна стала часткай новай архітэктуры, ваенны фронт на ўсходзе Еўропы, які падтрымліваецца ЗША, але фінансуецца Еўропай. Такі падыход спалучае ціск на Крэмль, зніжэнне фінансавай нагрузкі на ЗША і эфектыўную каардынацыю з НАТО. Разважае Петро Алышчук у сваім аналітычным артыкуле і пра стаўленне Трампа да Расіі ды пра месца еўразвязу ў пытаннях дапамогі ўкраіне. Шукайце думкі украінскага палітолага на belsat.eu. Шалёныя кошты кавы ў беларускіх кавярнях не задавальняюць аматараў напою. У сацыяльных сетках беларусы актыўна абмяркоўваюць рост цэнаў і сярод каментароў гучыць «кава толькі для заможных». Журналіст старонкі belsat.eu Арсен Руденко разабраўся ў тэме. Цягам 2 гадоў у некаторых кавярнях кубак кавы падаражэў удвая. Напрыклад, у сталічнай сетцы Paragraph Coffee эспрэса каштуе 6 рублёў, капучына амаль на 2 рублі болей, латэ дык і на 3. Аматары кавы абменьваюцца інфармацыяй пра кошты кавы ў розных месцах, а таксама сваімі пачуццямі. Апошні раз, калі я аддала за маленькі амерыкано з 50 мл фундучнага малака 8 рублёў, мне захацелася заплакаць. Артыкул адказвае таксама і на пытанне, чаму растуць кошты на адзін з найпапулярнейшых напояў свету, спасылаючыся на звесткі харчовай і сельскагаспадарчай арганізацыі ААН. Гэта быў агляд найцікавейшых публікацыяў з нашага сайту belsat.eu. Таксама можаце падтрымаць нашу працу лайкам. Як зрабіць гэта бяспечна, глядзіце ў інструкцыі пад YouTube-трансляцыі. Наперадзе студыя Белсат. Запрашаю. Гэта жывы эфір Белсату, і неўзабаве мы пачнем абмяркоўваць найважнейшыя падзеі чацвярга. Пакуль да нашай апытанкі, яна сёння не да канца звязана з нашай цяперашняй тэмай, якую будзем абмяркоўваць, але датычна кожнага. Неважна, ці ўнутры Беларусі, ці дзе мы жывем. Пытаемся якраз пра змены клімату і надвор'я у нашай краіне. Што гэта такое? Это лета як лета, гэта сапраўды трэба нешта пільна мяняць, ці лепш звяртаць увагу на людзей, якія, напрыклад, цяпер у турмах Беларусі знаходзяцца, а не на клімат. Прабачце, калі ласка, галасуйце, а пытанне ананімнае, таму бяспечнае. І цяпер, як мы бачым, роўна 4 варыянты і размеркаваліся пароўну усе адказы. Гэта значыць, няма адзінага у нас так збольшага нават асноўнага меркавання, што рабіць з гэтым кліматам, ці варта і нешта рабіць, ці наогул трэба нешта мяняць, ці ўжо ад нас нічога не залежыць. Перадаю слова Юліі. Ну і сапраўды хацела адзначыць, што надвор'е не перастае здзіўляць, чаго толькі вартае гэтае відэа з фігурай чыгуначніка ў Баранавічах. Я спадзяюся, што яна нічога не пашкодзяць і скульптуру знойдуць і вернуць на пачэснае месца. А мы перайдзем да нашай першай тэмы. З'явілася яшчэ адно сведчанне ядравай актыўнасці Расіі ў Беларусі непадалёк Асіповіча. Паводле спадарожнікавых здымкаў, атрыманых выданнем «Бізнес Інсайдер», вайскоўцы актыўна ўмацоўваюць сакрэтную базу боепрыпасаў. Плошча агароджаная трайным плотам, а на тэрыторыі ўжо ёсць сховішча, меркавана для тактычных ядравых зарадаў. Сёлета база пад Асіповічамі значна пашырылася. З'явіліся новыя склады, будынкі і сляды цяжкой тэхнікі. Аналітыкі адзначаюць высокі ўзровень сакрэтнасці і з'яўленне новай дарогі, што можа злучаць аб'ект з чыгункаю, асноўным транспартным маршрутам для ядравых боезарадаў. Месцяцца паблізу і пускавыя сістэмы «Іскандер», здольныя запускаць ракеты з тактычнай ядравай зброяй. Самыя зарады, паводле ацэнак, пакуль што не перамешчаныя ў Беларусь. Міжнародныя эксперты адзначаюць, галоўная мэта будоўлі – стварэнне інфраструктуры для аператыўнага разгортвання ядравай зброі ў цэнтры Еўропы. Аб'ект у Беларусі – адзін з 5, на якіх Расія вядзе маштабныя будаўнічыя працы для мадэрнізацыі ядравых базаў. Яшчэ 3 еўрапейскія аб'екты месцяцца на тэрыторыі Расіі. У Калінінградзе на Балтыйскім моры, у Гаджыеве Мурманскай вобласці блізу Нарвегіі і Фінляндыі, а таксама на архіпелагу Новая Зямля, што падзяляе Баранцава і Карскае мора. 5-я база размешчаная бліжэй да Аляскі. Абмяркуем гэтую тэму з Іванам Ступаком, вайсковым экспертам і былым супрацоўнікам СБУ, які на відэасувязі з нашай студыі. Вітаем вас. Добрый вечер, спадар Иван. Здравствуйте, спасибо за приглашение.
Дзякую, што далучыліся. Будаўніцтва ядравай базы пад Асіповічамі набірае тэмпы, бо здымкі відэаназірання паказалі, што істотная розніца ёсць паміж травеньскімі здымкамі і чэрвеньскімі. З'явіліся новыя аб'екты, пабудовы дарогі. Маё пытанне, навошта такі поспех? Ну, строят объекты, есть план, нужно строить его. Но, смотрите, я вот немножко забегу наперед, скажу так. Но нет необходимости Российской Федерации размещать ядерные объекты на территории Республики Беларусь для того, чтобы иметь возможность угрожать странам Запада Европы. Почему? Потому что вы все правильно только что рассказали в своей подводке про 4 базы, которые есть, и Мурманск, и Калининград. А вот расположение еще одной базы на территории Республики Беларусь не играет ровным счетом никакой роли. Вообще от слова совсем. Следующая составляющая. А будет ли вообще ядерное оружие на территории Осиповича? Никто об этом не знает. Даже если оно там будет, то точно, на 100% могу сказать, белорусская власть, белорусский режим точно не будет иметь никакого отношения к эксплуатации этого оружия. Тем более не будет иметь возможности нажимать какую-то виртуальную красную кнопку. Все это оружие будет под полным, максимальным точным контролем со стороны российских специалистов, российских военных, и всегда будет иметь возможность в последний момент, когда нужно, вывести это оружие с территории Республики Беларусь. Лукашенко, еще раз последнее скажу, как бы он ни подпрыгивал, как бы он ни кичился этим ядерным оружием, это только как трофей, которым пользоваться никогда ему не дадут. Ну вось у меня якраз і було до вас питання, спадару Іван, ви вже адказали його на початку, так? Таким чынам, можа, не блефуе Владимир Путин з размяшчэннем гэтай зброі ў Беларусі, бо Лукашенко ягоным вайскоўцам зразумела, вось асвойваюць сродкі, да, мадэрнізуюць свае склады і старыя базы, правильно. А для Путина вось гэта, што гэта за праект, ядерная зброя ў Беларусі, навошта яна яму? Она практически роли никакой не играет. Но еще раз, Калининград. Если угрожать странам Западной Европы, то Калининград, пожалуйста, очень удобная локация. Удобно расположить намного ближе к Германии, к странам Балтии, к странам Скандинавии. В сравнении, конечно, с Осиповичами. Я больше рассматриваю вот эту передачу оружия, возможно, передача ядерного оружия белорусскому диктатору, это как бонус за лояльность. Ты мой вассал, ты мне предан, я размещу на твоей территории ядерное оружие, и чтобы ты чувствовал себя уверенно. Это можно приблизительно сравнить, когда, например, я отдам соседу огнестрельное оружие и скажу, вот тебе огнестрельное оружие, мое, пусть оно у тебя лежит, но я не дам к нему патроны. Или я запрещу пользоваться этим оружием. Да, моего соседа самооценка вырастет, конечно, до размера кафедрального собора, но пользоваться им он точно не сможет. Ну вось калі вайсковага прымянення гэты аб'ект можа і не мець, то якое палітычнае значэнне ён мае? Як можа тады Крэмль выкарыстоўваць гэтую базу? Адметна, што зацягваецца вайна ва ўкраіне і цяпер напружаныя стасункі з Захадам. Ці можа гэта быць нейкім аргументам, калі не ў перамовах, то не ведаю, у пастаўках зброі ва ўкраіну? Смотрите, я попрошу вас посмотреть на эту ситуацию под другим углом. Российская Федерация размещает на территории Беларуси якобы свое оружие, но по факту это будет военная база Российской Федерации на территории Республики Беларусь. Неизвестно с каким контингентом, сколько там будет, 2-3 тысячи, 10 тысяч военнослужащих. Да, мы прекрасно понимаем, что диктатор Лукашенко, прошу прощения, он полностью аффилирован с Владимиром Путиным, но размещение военной базы, например, несколько тысяч военнослужащих, это уже прямой рычаг давления на Александра Лукашенко. Калі вот, спадару Іван, запытацца у вас менавіта пра ролю ядернай зброі сёння, бо яшчэ там паўгады таму, ну больш за паўгады таму, там да прыходу, назовем так, Трампа, ці гэта Кітай такім чынам паўплываў, але мы рэгулярна чулі з боку Захада вось эту асцярогу, каб не пераціснуць на Пуціна, каб ён пасля ў адказ ядерны удар так не нанёс, там тактычны ці які, неважна, так ці па Ўкраіне, ці ў іншы еўрапейскі горад. Ужо вось апошнія паўгады мы гэтага не чуем. Ані страхаў такіх з боку Захада, ані такіх пагрозаў жорсткіх з боку Масквы. Што змянілася? Ці змянілася, ў прынцыпе, можа, тады і погляд на ядерную зброю, асабліва пасля вось апошняй ізраільска-іранскай, так, 12-дзённай вайны, калі была фактычна знішчана гэта інфраструктура ядравая ў Іране?
А я вам напомню один момент. Видите, Это было в 2022 году, но это была публикация Financial Times, публикация со ссылкой на американских дипломатов, которые якобы имели разговор с китайской стороной. Якобы китайская сторона заверила американских дипломатов, что мы поговорили с россиянами, и те не будут использовать ядерное оружие ни при каких условиях. То есть перед российской стороной был поставлен вопрос ребром. Ядерное оружие — это как козырный туз, который у вас есть. Мы знаем, что он у вас есть, но вы им никогда пользоваться не будете. И, в принципе, нужно признать, что за все время полномасштабной войны, за все время вторжения Российской Федерации в Украину, Украина сама действительно переступала большое количество красных линий, проведенных Российской Федерацией, в том числе и доктрина использования ядерного оружия, атака Российской Федерации с использованием ракет, беспилотников, атака ядерной инфраструктуры должна была повлечь за собой моментальное использование того самого ядерного оружия, но оно не применялось. И теперь последнее. Вот по всему земному шару, насколько мы знаем, и вот вы привели пример Израиля, есть, опять же, ссылаемся на разные политические источники, есть такой консенсус, что если война начинается, то воюют не ядерным оружием, а конвенциональным. Истребители, корабли, самые разные ракеты, мины, дроны, но точно, что не ядерное оружие. Воююць не ядравай зброі, тым не менш Расія аднаўляе сваю ядравую інфраструктуру, бо гаворка не толькі пра гэтую базу пад Асіповічамі, гаворка пра ўсе базы 5, якія мы пералічвалі ў нашым матэрыяле. А ці не спроба гэта уласна аднавіць вайсковую моц Расіі, і ці не сведчыць гэта пра тое, што сухапутныя паветраныя сілы Расіі скарачаюцца ў выніку вайны ва Ўкраіне? Но обратите внимание, пожалуйста, что порядка 40% российского бюджета направлено на военные потребности во время этой полномасштабной войны. И деньги инвестируются в российского бюджета не только на производство стрелкового вооружения, мин, снарядов, но есть же проекты по восстановлению ядерной инфраструктуры, переоснащению ядерной инфраструктуры, потому что вся эта инфраструктура сама, извините за повторение, она идет родом из Советского Союза. Ее нужно обновлять. Я приведу маленький совсем пример. В открытой прессе в Соединенных Штатах Америки были такие цифры, что только для поддержания нормального функционирования объектов ядерной инфраструктуры на территории США, вот эти, я имею в виду шахты пусковые, тратится приблизительно $7 000 в час стоят работы специалистов, потому что шахты родом из 60-х, 70-х годов прошлого столетия. Даже были моменты, когда компания, которая ремонтирует эти объекты, она обращалась к другим компаниям, которые в 60-е годы, в 70-е годы ставили какие-то распределительные щиты, привозили какое-то оборудование. И вот эта компания-подрядчик просила: ребята, пожалуйста, а вы можете по нашему заказу изготовить то оборудование, которое вы делали раньше, 50 лет назад, потому что других вариантов нету. И вот эта компания занималась таким производством. То есть это дорогое удовольствие. Вполне возможно, что Российская Федерация хочет действительно все восстановить полностью. Абслугоўванне ядравай інфраструктуры як заробак Крыштіяну Роналду. Такі памер аказваецца. Так точно. Так. Спадар Іван, а вось што да Ўкраіны ў кантэксце размяшчэння ядравай зброі ў Беларусі, бо на пачатку 90-х гэта быў вельмі важны крок для бяспекі ва ўсім рэгіёне, так? Вывад ядравай зброі з Беларусі. Ведаю, што ў Украіне дагэтуль ёсць шкадаванне з гэтай нагоды. Так, але цяпер зноўку атрымліваецца, што вось гэты так званы балкон еўрапейскі, Беларусь, тэрыторыя, так, которую упіваецца так у Еўразвяз і НАТО, так, магчыма будзе мець ядравую зброю. Што гэта значыць для Ўкраіны, для бяспекі? Гэта ж таксама фактычна ёсць замарозка, так, вось гэтай сітуацыі, калі гэта шэрая зона, так, уплыву, скажем так, не Расіі там і не Захаду, так? Я буду с вами максимально искренен. Мы устали бояться, особенно ядерного оружия. Честно, в Украине мы больше боимся сквозняков уже, чем ядерного оружия, размещенного на территории Республики Беларусь. Вот я искренне. Это не розовые очки, это не какое-то пропагандистское клише. Никто этого не боится. Поверьте мне, в Украине есть четкое понимание. Республика Беларусь — это довольно-таки компактная страна. С юга на север порядка 500 километров. Дворец диктатора Лукашенко находится на расстоянии 275 километров от границы Украины.
Для украинских беспилотников расстояние ни о чем, вообще от слова совсем. И мы прекрасно понимаем, что если вдруг все-таки что-то будет применено с территории Республики Беларусь по Украине, Украина сможет ответить. Украина сможет ответить. И последнее. Большое количество ваших белорусских патриотов воюют на территории Украины против Российской Федерации. Я говорю за ребят из полка Костуся Калиновского. Если Лукашенко даст им такую возможность, то они с удовольствием, с большим удовольствием снова с оружием в руках вернутся на территорию Республики Беларусь, но совершенно в других условиях уже. Яшчэ хацелі б вельмі коротка да аднаго аспекта звярнуцца. Міністэрства абароны Беларусі выказала расчараванне адказам Польшчы на прапанову аднавіць кантакты паміж верыфікацыйнымі цэнтрамі дзвюх краінаў. У Мінску называюць адказ Варшавы фармальным. Са словаў прадстаўніка Мінабароны Беларусі Валерія Равенкі, такая рэакцыя – сігнал таго, што польскія ўлады працягваюць палітыку эскалацыі. Прапанова правесці перамовы наконт вайсковых структураў Беларусь скіравала польскаму боку яшчэ ў чэрвені. Па сканчэнні месяца ад польскага боку быў атрыманы толькі фармальны адказ, які не прадугледжвае аднаўлення добрасуседскіх стасункаў з нашай дзяржавай. Ён сведчыць, што Варшава працягвае безумоўна выконваць указанні тых, каму выгадна развязанне новага ваеннага канфлікту ў Еўропе, арэнай якога могуць стаць і Рэспубліка Беларусь, і Рэспубліка Польшча. Толькі ад пастановы вайсковага палітычнага кіраўніцтва Польшчы залежыць, ці ўводзе яна ў гісторыю як дзяржава, што не здолела перадухіліць новай вайны ў Еўропе, або як краіна, што скарыстала дыпламатычныя метады для залагоджвання наяўных супярэчнасцяў і тым самым зрабіла важны ўнёсак ва ўмацаванне агульнаеўрапейскай бяспекі. Вось гэтак Міністэрства абароны Беларусі выказвае расчараваннем рашэннем Польшчы, адказам на прапанову беларускага боку аднавіць паміж краінамі перамовы па тэме бяспекі. А чаму ўвогуле Беларусі цяпер так афіцыйнаму Менску так важна аднавіць гэтыя перамовы па тэме бяспекі і чаму так важна падкрэсліць расчараванне ў тым, што іншы бок не ідзе на дыялог і сваю мірнасць падкрэсліць так? Фантастический цинизм. То есть, с одной стороны, режим Лукашенко размещает у себя на территории ядерное оружие, раз. Этим ядерным оружием угрожает всем. С другой стороны, анонсирует передачу ракет типа «Орешники», снова угрожает всем, что мы тут можем ударить. Проводит учения, пытается провести, по крайней мере, пытался учения с Россией возле границ Польши, возле западных границ. А теперь возмущаются тем, что с нами не хотят дружить. Кстати, я же забыл про нелегальных мигрантов, которые Республика Беларусь, белорусский режим, давайте так будет правильно говорить, пытался насильно запихивать через государственную границу на территорию Польши и таким образом дестабилизировать ситуацию. А теперь, вот видите ли, они захотели дружить. Может быть, вдохновил визит господина Кита Келлога, диктатора Лукашенко, и, возможно, он увидел какую-то перспективу снятия каких-то санкций и восстановления какого-то сотрудничества. Но умные лидеры западных стран понимают, что с режимом Лукашенко иметь дело нельзя. Ну что ж, дякуем за гэты каментар. Так, ну і вот так, падзякуем, скажу навіну блізкую да нашай тэмы. Дзякуй, спадар. Дякую. З намі був Іван Ступак, вайсковы эксперт і былы супрацоўнік СБУ. Так, і якраз вось навіна прыйшла пра гэтую ж мяжу, так, польска-беларускую, як паведамляюць польскія памежныя службы. Учора, 15 ліпеня, о 10 вечара, каля Чаромкі адбыўся напад на польскіх памежнікаў і вайскоўцаў. Людзі з беларускага боку закідалі іх камянямі, а адзін нападнік кінуў бок абаронцаў мяжы бутэльку з коктейлем Молотова. Так што з аднаго боку, так, і тут просьбы пра мір, дружбу, жвачку, а з іншага вось такія эскаляцыйныя дзеянні. Гаспадарства, вы можете падтрымаць нашу працу падабайкай пад трансляцыі, гэтак наш эфір пабачыць больш гледачоў. Аднак дбайце пра ўласную бяспеку. Як гэта зрабіць, даведаемся з кароткай відэаінструкцыі. Як бяспечна глядзець і чытаць Белсат. Падтрымлівайце нас толькі тады, калі гэта не пагражае вашай бяспецы. Не выкарыстоўвайце сапраўднага імя ў сацыяльных сетках. Гэта першая перашкода для сілавікоў, каб вас ідэнтыфікаваць. Перад выхадам з дому або паездкаю за мяжу ачысціце тэлефон. Выдаліце палітычныя допісы, каментары і падабайкі. Навучыцеся карыстацца VPN-ам. Гэта дапаможа на выпадак, калі заблакуюць YouTube ці іншыя сервісы. Карыстайцеся бяспечным месенджерам. Выкарыстоўвайце P-Telegram, версію ад кіберпартызанаў з магчымасцю схаванага акаунту і кодам доступу.
Больш падрабязна на нашым сайце. Там вы знойдзеце інструкцыі і парады, як заставацца ў бяспецы. Вяртаемся ў студыі Белсат, дзе мы у тым ліку абмяркоўваем навіны. У Брусэлі прайшла канферэнцыя парламенцкай асамблеі НАТО. Яе вынікі наш карэспандэнт Алесь Сіліч абмеркаваў з яе ўдзельнікам Анатоліем Лябедзькам, дырэктарам Цэнтру «Еўрапейскі дыялог» і дарадцам Святланы Ціханаўскай. Сярод іншага спадар Лябедзька адзначыў, што хаця парламентары краінаў-чальцоў Паўночна-Атлантычнага альянсу і не валодаюць беспасярэднімі рычагамі ўплыву на палітыку сваіх краінаў, менавіта яны часта ёсць голасам беларускай дэмакратыі ў Еўропе, даносячы нашу тэму да кіраўнікоў дзяржаваў і ўплывовых колаў. Пераносімся на 10 хвілінаў у Брусэль. Прывітанне. Святлана Ціханаўская падчас свайго візіту ў Брусэль для ўдзелу ў мерапрыемстве ў рамках парламенцкай асамблеі НАТО падкрэсліла, што Беларусь варта ўспрымаць не толькі як крыніцу пагрозы, але як шанец аднавіць геапалітычны баланс у рэгіёне на карысць дэмакратыі і міру. На ваш погляд, якім чынам Беларусь можа выканаць такую ролю і ці гатовая Еўропа сёння разглядаць Беларусь у якасці магчымасці, а не толькі праблемы? Калі ўспрымаць Еўропу як еўрапейскі звяз ці частка НАТО, то на сённяшні дзень няма завершанай стратэгіі і плана дзеянняў па Беларусі. Гэта я канстатую як факт. І гэта тым больш падкрэслівае актуальнасць той работы, якую праводзіць Святлана Ціханаўская і яе каманда. Калі такой стратэгіі і завершанага плана няма, то у вас ёсць магчымасць дапамагчы яе сфармаваць. І зараз вось якраз мы перажываем такі момант. Таму трэба ехаць у еўрапейскія сталіцы, трэба сустракацца з палітыкамі, трэба мець сваю завершаную пазіцыю і прасоўваць яе. Так што мы на маршы. Супраца з парламенцкай асамблеі НАТО, наколькі я ведаю, адзін з вельмі важных кірункаў у міжнароднай дзейнасці офісу Святланы Ціханаўскай. Як вы ацэньваеце яе практычную каштоўнасць? Ці дапамагае яна ў прасоўванні канкрэтных мэтаў, такіх, напрыклад, як вызваленне палітвязняў? Калі мы говорим про палітвязняў, то тут ужо ёсць сфармаваная повестка дня, што рабіць. І калі мы говорим про парламентароў, то з чаго можна ад іх чакаць? Мы разлічваем на тое, што пэўная частка з іх будзе хроснымі, яны возьмуць апякунства над палітвязням, над сем'ямі, і тут ёсць розныя кейсы, і паспяховыя, і непаспяховыя. Калі мы говорим про палітычных вязняў, то, натуральна, вельмі важна, каб гэтая тэма гучала. Гучала, у тым ліку, у мурах парламенцкай асамблеі НАТО, еўрапейскага парламента. Калі гэта не гучыць, то наступае цішыня. А цішыня – гэта ідэальная сітуацыя для любога рэжыма, і беларускі тут не выключэнне. Калі мы говорим про палітвязняў, то тут важна зараз думаць про тых некалькі тысяч чалавек, які ўжо выйшлі на волю. І гэта людзі, якім патрэбна як мінімум рэабілітацыя, якім патрэбна падтрымка. І мы зараз працуем з канкрэтнымі краінамі, парламентамі, каб пераарыентаваць чарнобыльскую сетку па аздараўленні дзяцей з Чарнобыля на патрэбы палітвязняў і чальцоў іх сем'яў. Натуральна, што вельмі важна, каб палітыкі, парламентары лабіявалі, каб у міжнародным фондзе гуманітарным падтрымкі палітвязняў было больш грошай. Калі будзе там больш грошай, будзе больш падтрымкі. Так што вось гэта такі план дзеянняў, што мы можам рабіць па кейсу палітвязней Беларусі. Але будзем шчырымі, Анатоль, парламентарый краіны НАТО гэта не кіраўнік ураду і не чалавек, які мае беспасярэднія палітычныя рычагі. На вашу думку, наколькі парламентарыі могуць сапраўды ўплываць на падтрыманне тэмы Беларусі ў міжнародным дыялогу, і ці не ператвараецца гэта ў фармальнасць або імітацыю дзейнасці? Фармальнасць і імітацыя ў парламенцкім жыцці – гэта беларускі кейс. Бо там ніхто нікога не выбірае, і натуральна, што няма ні паўнамоцтваў, ні кампетэнцый. Я б не недаацэньваў парламентароў у Еўропе. Вы маеце рацыю, калі кажаце, што ўрады – гэта ключавы элемент. Але хто фармуе ўрад? Фармуюць парламентары. Так, грошы ў чыноўнікаў, але хто прымае бюджэт? Прымаюць дэпутаты. Таму іх вага вельмі важкая. Так, тут шмат і бюракратыі, ёсць і фармалізм, але ў цэлым мы зыходзім з таго, што парламентарызм – гэта важная састаўляючая дэмакратыі, якая не ідэальная, а якая значна больш эфектыўная, чым любая дыктатура, і беларуская тут не выключэнне. Беларусь сёння, на жаль, застаецца стратэгічнай тэрыторыяй для расійскага вайсковага кантролю і дзеяў супраць Украіны.
Якія выклікі гэта стварае ў кантэксце супрацы з НАТО і міжнароднымі парламентарыямі? Ці не выклікае гэта скептыцызму наконт магчымасці зменаў унутры самой Беларусі? Беларускі рэжым гэта ўжо выклік. Беларускі рэжым як хаўруснік Пуціна гэта дадатковы выклік. Таму так, гэта трэба прымаць да ведама, з гэта трэба зыходзіць, што на вялікі жаль беларускі рэжым і беларускі правіцель зрабілі 9 мільёнаў беларусаў закладнікамі. І беларусы, якія і ўнутры краіны, і за межамі сутыкаюцца з выклікамі, якія выходзяць з таго, што Лукашенко зрабіў Беларусь хаўруснікам вайны ва Украіне. Мы не можам не прымаць да ўвагі, што тэрыторыя Беларусі разглядаецца Пуціным як добрая артэрыя, каб у выпадку неабходнасці накіроўваць свае войскі. Жалезная дарога беларуская добрая, і Расія могуць хутка даехаць да сувалкінскага перашэйку. Беларускія лазарэты, мы гэта ведаем, яны ўжо сталі таксама тым месцам, дзе аздараўліваюцца бандыты з Расіі. На тэрыторыі Беларусі пралятаюць дроны, якія і ракеты, якія ляцяць у Расію не з самой тэрыторыі, але праз тэрыторыю. Таму так, мы прымаем гэта да ўвагі і говорим, што гэта велічэзны выклік, але стваральнікам гэтага выкліка там не апазіцыя, не Ціхановская, а менавіта беларускі рэжым. Ужо зусім хутка 5-я гадавіна пачатку масавых пратэстаў у Беларусі, які пачаліся, як вядома, 9 жніўня. Якія акцыі салідарнасці запланаваныя, калі запланаваныя да гэтай даты, у тым ліку з боку дэпутатаў краінаў НАТО і сябраў міжпарламенцкіх групаў падтрымання Беларусі? І ці чакаеце вы, што гэтыя ініцыятывы нададуць новы імпульс міжнароднай увазе да сітуацыі ў краіне? Калі мы говорим непасрэдна пра 9 жніўня, то найважнейшая падзея гэта канферэнцыя новай Беларусі, якая пройдзе ў Варшаве. І гэта мерапрыемства беларусаў для Беларусі. Але гэта пачатак цэлага шэрагу кампаній і мерапрыемстваў, якія будуць так ці інакш звязаны з 5-й гадавінай рэвалюцыі. Яны не прывязаны непасрэдна толькі да 9-га, таму што ў большасці палітыкаў гэта вакацыі, але чакайце, анансую, што ў гэты дзень вы пачуеце супольныя заявы Святланы Ціхановскай і з першымі віпамі еўрапейскай палітыкі. Азначыў бы як важную дату, у кастрычніку будзе 3-я сустрэча Альянса дэпутацкіх груп за дэмакратычную Беларусь. Ужо 3-я, дзе збяруцца парламентары з розных краінаў, і мы будзем абмяркоўваць у тым ліку і гэтую дату, і што рабіць. Анансую таксама, што ў еўрапейскім парламенце, які за маёй спіной, вось тут адбудзецца прэзентацыя пазітыўнай альтэрнатывы, пакета законапраектаў для новай Беларусі. Нам вельмі важна гаварыць, што мы не проста хочам у Еўропу, а што мы ведаем, што мы будзем рабіць у Еўропе. Таксама анансую, што у еўрапейскім парламенце будзе выступ Сергея Ціхановскага і Святланы Ціхановскай на пленарным паседжанні. Это будзе магчымасць звярнуцца наўпрост да 700 дэпутатаў і сказаць і пра гадавіну і анансаваць планы. Будзе у нас таксама і форум 8+100 міжпартыйны у еўрапейскім парламенце. Гэта ўжо будзе напрыканцы года. Так што графік падзеяў прывязаны толькі да еўрапарламента, ён вельмі вялікі. А можна гаварыць яшчэ і пра іншыя міжнародныя парламенцкія арганізацыі. Так што гэта дата, яна важная, яна ключавая, яна дае магчымасць праводзіць мерапрыемствы і анансаваць новыя планы. Падчас паседжання ў Брусэлі вы азначылі, што слова бяспека сталася ці не найбольш ужываным і актуальным у сучасным еўрапейскім дыскурсе. Чаму менавіта гэтае паняцце выходзіць на першы план і якую ролю, на ваш погляд, можа адыграць дэмакратычная Беларусь у еўрапейскай сістэме бяспекі ў будучыні? Бяспека як актуальнасць выцякае з таго, што Расія гэта сінонім слова вайна. І Расія гэта не дзесьці далёка, гэта тут побач. І мы бачым, што гэта найвялікшы выклік. Калі Францыя ў 27 годзе выдаткуе на абарону 64 мільярды, гэта ў 2 разы болей, чым 10 гадоў назад. Калі краіны НАТО прымаюць рашэнне павялічыць бюджэт нават не на 2%, чаго дабіваўся Трамп, а на 5%, ну, мы разумеем, што сапраўды Еўропа рыхтуецца да вайны, таму што Пуцін гэта вайна. Што мы можам рабіць у гэты час? Ну, зрабіць усё, каб Беларусь усё ж такі не была уцягнута ў вайну Расіі. Гэта як мегазадача, як найвялікшая задача. Па-другое, мы мусім данесці да нашага, вот таго мы пачыналі нашу размову, вот гэта наша бачанне Беларусі як часткі
еўрапейскай архітэктуры бяспекі. Бо без бяспечнай Беларусі, дэмакратычнай Беларусі не можа быць бяспечнай ні Літвы, ні Польшы, ні еўрапейская звяза ў цэлым. Дзякую за ваши адказы. Сёння з намі быў дырэктар Цэнтру еўрапейскі дыялог Анатоль Лябедзька. Алексеевич, Белсат, Брюссель. А да іншых тэмаў эстонскі экстрэмал Яан Россе здзейсніў унікальны трюк, прайшоў па нацягнутым канаце паміж парашутамі і маторнай лодкай проста над акіянскімі водамі. Гэта першая ў свеце спроба праходу з 2 рухомымі апорамі, гайданамі ветрам, плыняй і хвалямі. Трюк запатрабаваў ад каманды складанага інжынернага рыхтавання. Глядзім без каментара. Ну што ж, сапраўды неверагодны экстрэмальны трюк, аж мурашы па скуры прабеглі. Прайшоў ён над акіянам, які награваецца і прыносіць такім чынам розныя надвор'я, так, нам неспадзянкі. У тым ліку ў Беларусь, хоць далёка мы ад акіяна, так і апошнія навальніцы і пашкоджанні з гэтым звязаныя ва ўсіх на слыху. І таму мы пытаемся ў нашай апытанцы, як вам змены клімату і надвор'я ў Беларусі? І што цікава, 4 варыянты адказа і перамагае 31%. Лепш ратаваць людзей, а не клімат, што нават у такой сітуацыі сённяшняга невядомага так надвор'я і што будзе заўтра, мы ўсё роўна думаем пра палітвязняў. Ну а на другім месцы гэта лета, як лета, зрэшты, я таксама думаю. Ну што, выглядае, што беларусаў нічым не здзівіць. Дакладна, ну і няма аднаго меркавання, што да зменаў клімату. І гаспадарства, гэта былі ўсе тэмы студыі Белсат. Будзем удзячныя за ўпадабанні і каментары пад нашай трансляцыяй у YouTube. Там жа вы знойдзеце інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна. А цяпер прапануем гаспадарству агляд найцікавейшых публікацый ў сацыяльных сетак. Белсат онлайн вашай увазе. Учорашні лівень літаральна затапіў сталіцу. Вуліцы пераўтварыліся ў рэкі, аўтамабілі ў папяровыя караблікі, што гойдаюцца на хвалях. Вада дасягнула ўзроўню капотаў. Некаторыя аўты стаялі па вокны ў вадзе. Паводле Менсктрансу, праз падтапленне ў горадзе былі сур'ёзныя збоі ў працы грамадскага транспарту. Прапаную паглядзець, як гэта было ўжо зараз. Таксама відэа шукайце на нашым YouTube-канале. Я просто... У меня нет слов. Я не знаю, что делать просто с ней. Ну што, сапраўды, у мяне няма слова. Вельмі спачуваем жанчыне, чыё аўта так моцна заліла вадой. На Гарадзеншчыне ў вёсцы Сухмяні на тэрыторыі мясцовай фермы ласяня трапіла ў яму і не змагло самастойна выбрацца. На дапамогу прыйшлі ратавальнікі, яны зладзілі пераправу, абвязалі жывёлу вяроўкай і выцягнулі на бераг. Ветэрынараў выклікаць не давялося. Ласяня была цалкам здаровая і пасля агляду яго адпусцілі назад у лес. Відэа ў інстаграм-канале Белсату і проста цяпер у нашым эфіры. Барада. Гэта ўжо даўно не толькі тренд, а і сапраўднае мастацтва. У амерыканскім Пітсбургу прайшоў незвычайны і яскравы чэмпіянат бародаў і вусаў, адзін з найбуйнейшых у свеце.
Удзельнікі з розных краінаў дэманстравалі не толькі шыкоўныя бароды, але і цэлыя мастацкія вобразы, падкрэсліваючы сваю індывідуальнасць. Відэа вашай увазе, таксама яго можна знайсці і ў нашым фэйсбуку. Беларусь все часцей з'яўляецца на вялікім экране і, на жаль, не ў самай рамантычнай ролі. Сёлета 5 кінастужак нашу краіну паказваюць як месца, дзе дзеюць шпіёны, кілеры і аўтарытарныя лідары. Разам з Тарасам Тарналіцкім у праграме «Раніцы з Белсатам» разбіраліся, што менавіта думаюць пра Беларусі заходнія рэжысёры і чаму яна ўсё часцей трапляе ў сюжэты галівудскіх трылераў. Урывак з відэа цяпер вашай увазе. Цалкам выданне шукайце на YouTube-канале «Белсат Лайв». За апошнія пару год Беларусь і беларусы сталі аб'ектам пільнай увагі з боку заходніх кінематаграфістаў. Вось толькі на год для гонору зусім няма. Усе гэтыя згадкі атрымаліся выключна негатыўнымі. У блокбастерах і тэлешоу наша краіна фігуруе як небяспечнае месца, дзе дзейнічаюць кілеры, шпіёны, дыктатары. Пачнем са свежага баевіка кіраўнікі дзяржавы стрымінгавага сервіса Amazon Prime, які выйшаў у пачатку ліпеня. Па сюжэце нядаўна абраны прэзідэнт США і прэм'ер-міністр Великабрытаніі на шляху да саміта НАТО трапляюць у авіякатастрофу. Самалёт падае якраз на тэрыторыі Беларусі. Тут сярод прыгожых гор замежным палітыкам прыйдзецца сутыкнуцца з купкай агрэсіўных рускамоўных гопнікаў. Ну і на гэтым ставім кропку і дзякуем спадарству, што былі разам з намі цягам гэтай гадзіны. Асабліва дзякуем удзельнікам нашага чату трансляцыі. Дзякуем за вашы лайкі і каментары. З вамі працавалі Юлія Лабанова. Я Ледзь Залеўскі. Да новых сустрэчаў на Белсаце.